Вы бачыце, што лягчэй у нашай сітуацыі выдаць нешта па Вялікаму Княству. Ёсць там дысертацыі, ёсць кнігі. Это гісторыя там 500-гадовай даўнасці. А вот по этому перыяду, на вот перыяд вайны, там, партызан, это вельмі, вельмі цяжка. І самая балючая для Москвы, самая ненавісная кропка — это Курапаты. Это Курапаты. І мы бачым з 88 -го года постоянные атаки, яны ідуць валамі, один вал, другі, трэці, яны ідуць пастаянна. Яны будуць ісці ўвесь час, пакуль будзе існаваць Расійская імперія. Пакуль яна будзе існаваць, пастаянна гэта будзе ісці. У чым прычына? Чаму гэта стала такім перманентным вузлом ненавісці з боку ўсхода і вузлом канфлікту? Курапаты — гэта помнік генацыду 30-х гадоў, які праводзіла руская НКВД. Ёсць усе статыстычныя выкладкі, колькі было расейцаў, колькі там было беларусаў, там 0, колькі там працэнтаў, так? Гэта была палітыка расійскага шавінізму. Расійскі шавінізм выкарыстоўваў камунізм як форму імперыялізму. Знішчаліся школы ў Беларусі, все. Што гаварылася? Гаварылася то, што мы строим коммунистическое общество, і там будзе агульначалавечая мова. Вы што, супраць камунізма? Гэты камунізм выкарыстоўваўся для прыкрыцця вось гэтай палітыкі. Цяпер камунізму няма, прыкрыцця няма, ідзе адкрытая шавіністычная прапаганда, ідзе русский мир. І нават, а паўтараю, адкрытая вайна пайшла на Украіну. І вось тут Курапаты, якія паказваюць, хто вы такі і што вы рабілі. Таму што тое, што адкрылі там яшчэ пры Хрушчове, нават што і пазней, дакументы, успаміны вязняў ГУЛАГу, інтэрв'ю, усё гэта гістарычна-навуковая факталогія для ацэнкі палітыкі. І для грамадства это мае вялікае значэнне, таму што гэта факты. Это факты, людзі бачаць гэтыя факты, і яны в гэта вераць, і гэта ўплывае на іхнюю свядомасць, і грамадства адрынула гэты Савецкі Саюз, гэтую палітыку. Але часта вы чуеце, што вот не было Нюрнберга, што іх трэба, як тых фашысцкіх, пасадзіць на лаву. А як вы іх пасадзіце? Толькі з гэтымі дакументамі? Юрыспрудэнцыя патрабуе фактаў другіх, яна патрабуе улікі. Як бы вы судзілі таго Гітлера і Гёрынга, і Гімлера, калі б не было Асвенцыма, не было б газавых печаў, фатаграфіі, калі б этого не было ўсяго? А былі б толькі дакументы. А дакументы былі, што это працоўныя лагеры. Вось гэта ёсць найважнейшае. Як у звычайнай юрыспрудэнцыі, у звычайным, ну, як кажуць, крымінальная справа тады заканчваецца, калі знойдзены труп, калі знойдзены улікі. І тады стопрацэнтна нічога. А так, ну што ж, ёсць сведкі, бачылі, а я это не рабіў. І суд у цяжкім становішчы. Так вот, Курапаты стварылі улікі, яны паказалі трупы. Яны дасталі гэтых людзей, тысячы, десяткі тысяч, сотні тысяч, з кулямі ў патыліцы, з кулямі з наганаў НКВД. І все это падтрымана сведкамі, якія это бачылі ўсё. І часткова дакументамі, хаця дакументы скрытыя, але часткова ўжо пацверджаны. Што это азначае? Это азначае, што ад гэтага ўжо не адкруцішся. Это, ад этого не адкруцішся. Гэта калі б у нас не быў гэты рэжым, а это пытанне можна ў сур'ёзным міжнародным плане ставіць, вот, пытанне Нюрнберга рэальнага, таму што ёсць рэальныя улікі вашага злачынства. Натуральна, што першая хваля, якая ішла, это ўсё хлусня. Это неправда, там расстреливали там не тых людзей, там габрэяў расстреливали, все. Это прайшло некалькі валаў. Двойчы вярталіся да раскопак. Адказаць, даказаць адваротнае немагчыма. Это я як археолог кажу. Это яны яшчэ лепей зрабілі, што это было пацверджана 100%. Потым узнікла пытанне такое: ну, раз нічога не можна даказаць, знішчыць іх. Найлепш пачалі будаваць дарогу раптам. Дарога была запланавана даўно, і пачалі. І памятаеце 2001 год, якое там было супраціўленне. Там 3 месяцы людзі у палатцы там жылі, начавалі, там уся наша партыя там сядзела, крыжы тыя рабіла, ўсё, ішла вялікая барацьба. Конечно, яны частку знішчылі, яны пашырылі дарогу, але калі б не было гэтага супраціўлення, яны пад гэту лавачку знеслі б шмат што. І вот тады, это 2000 год, і вот тады была прынята канцэпцыя не спрэчкі, не, як кажуць, яны нешта пачынаюць, а мы пачынаем абараняць. Яны пачынаюць, мы змагацца, а канкрэтнай пазітыўнай работы. І была распрацавана канцэпцыя народнага мемарыялу, які мемарыял вечнай памяці. Што это абазначае? Гэта абазначае, што там ставяцца знакі вечнасці пакуты, крыж. І кожны чалавек, нават калі ў яго не загінуў ніхто, але калі ён падтрымлівае памяць іншых, ён можа прынесці і паставіць свой крыж. Ёсць такія помнікі ў свеце некалькі, і адзін беларускі на Грабарцы у Беласточчыне. Там у адзін дзень, в канцы жніўня, здаецца, людзі ідуць і нясуць, ставяць крыжы туды. І вся там эта гара у гэтых крыжах. Так вот, Курапаты задуманы народны мемарыял як вечны помнік. Таму што ад любое пакаленне можа гэтыя крыжы несці. Некія крыжы згніюць, ставят другія, всё. Пастаянна ідзе памяць. І мы стварылі ўжо традыцыю, што пастаянна на Дзяды людзі нясуць крыжы. Пастаянна на Дзяды гэта будзе абнаўляцца. Цяпер там ужо тысячы крыжоў. Створаны ўжо перыметр, там пастаўлены ўжо знакі, ўсё. І гэта на працягу вось гэтых 18 гадоў працавала, ну, в асноўным это наша партыя працавала, але падтрымлівалі грамадства, падтрымлівалі другія арганізацыі, бо, конечно, павінна быць некая арганізацыя, якая, кажуць, ну, трымала пэўны парадак. Некалькі гадоў таму мы стварылі грамадскую дырэкцыю народнага мемарыяла. Вось і мемарыял існуе, ён робіць уражанне. Людзі, якія туды прыязджаюць, якія дзеляцца ўражаннямі, на іх гэта ўплывае. Таму што там няма нічога фальшывага, няма нічога штучнага. Там ціхі лес, стаяць гэтыя крыжы, свечкі, абвязаны ўсё. Людзі пагружаюцца вось у тое вот натуральная народную памяць. І нічога там не трэба рабіць. Яно развіваецца вот такім чынам. Значыць, забілі ў званы. Яны зразумелі, што яны прайгралі тут, што Курапаты ўжо вельмі цяжка знішчыць. І таму некалькі гадоў таму, по-моему, год таму, тым годзе, появилася новая ініцыятыва, і зноў яна ішла з Москвы, эта ініцыятыва, але агучваў вусаты. Вот тут неизвестно, что-то там делали, надо уже эту тягомотину кончать, вот сделаем какой-то памятник, там часовенку, надо все это. Одним словом, вельмі такой, ну, хамской форме все это такая прапанова, что вот дзяржава павінна заняться мемарыялізацыяй, зрабіць там мемарыял. Нашли людей там, это Якубовича, і ён пачаў уже этим займацца, каб туды ўлезці. І што гэта за план? Это план такі, што туда улезці в этом мемарыял ёсць со сваімі там бетоннымі некімі канструкцыямі, яго знішчыць. Яго знішчыць. І мы это цудоўна зразумелі. І таму была праведзена, ну, вельмі жорсткая работа. Практычна усе наши, нават, можа, як кажуць, некаторыя наши там палітычныя праціўнікі, што ли, все зразумелі, што это афёра. І усе падтрымалі, што павінен быць народны мемарыял, які ёсць. Не трэба туды лезці, не лезьце туда. І это афёра здохла на нейкі час. Цяпер она аднавілася ізноў. Цяпер она аднавілася ізноў, і паказалі нават праекты трох помнікаў. Ну, это нешта жахлівае. Гэтыя праекты якраз паказваюць, што нічога там быць не можа, таму што гэта як для каровы седло. Вот. Так вот, Гэты план, ён яшчэ жывы, ён дзейнічае, і рэжым гэтым планам хоча скарыстацца напоўніцу. І ён небяспечны. Ён небяспечны. Але без канфлікта тут ужо не абыдзецца. І таму адначасна з атакай на Курапаты быў скарыстаны яшчэ адзін план, які зараз развіваецца на поўнасцю. Гэты план пачаўся яшчэ недзе з 2005-2006 года, калі былі зацверджаны ахоўныя зоны Курапат. Бо тая барацьба, якая была ў 2001 годзе, гэтыя палаткі, гэтая барацьба, якая ішла, яна якая да, што яна дала, які вынік? Грамадства вынудзіла, што Міністэрства культуры пайшло на стварэнне ахоўных зон. Ахоўныя зоны былі створаны. Это зона на 30, на 300 метраў з аднаго, з другого боку яна была на 120 метраў ад боку Цны. Гэтыя зоны зацверджаны пастановай Міністэрства культуры, і гэта ёсць прававы акт. І вось, паўтараю, это 2004 год. І вось ужо праз год появляется такая ініцыятыва, якую спачатку ніхто не заўважае. Значыцца, появляется інвестор, які хацеў бы пабудаваць там непадалёк ад Курапат сервісны такі пункт пры дарозе. Ну, там шафёры могуць спыніцца, заправіцца, там бутерброд з'есці і так далее. Улады зацвердзілі, далі эту магчымасць. Як толькі это было зацверджана, то шосты год, гэтую адведзеную зямлю і гэты праект быў прададзены другім. Не называю ўжо прозвішча, это ўсё ўжо названа, такая Лебедева, это не мае ніякого значення, ніхто іх не ведае, хто яны такія. Былі прададзены другім. І вось другім, якім ужо было прададзена, гэта ўжо былі людзі з вялікімі грашыма і з вялікімі сувязямі. І гэтыя людзі пачалі там будаваць. Прытым пачалі будаваць як? Яны пачалі будаваць у ахоўнай зоне. Яны самавольна занялі зямлі ахоўнай зоны. У цэлым гэта больш гектара. І пабудаваць ужо не прыдарожны сервіс, а рэстаран. Прытым рэстаран з лазняй, з дзіцячай пляцоўкай, з інтымнымі пакоямі і з залямі для вялікіх, як кажуць, урачыстасцей. Мне маю інфармацыю чалавека, які там працаваў, які потым уволіўся, як выглядаюць інтымныя пакоі, якая там сантэхніка, ўсё. Это звычайны бардэль. Это звычайны бардэль, толькі называецца. Вот такі рэстаран задуманы, ўжо пабудаваны, фактычна быў на 80%. І хутка, это 12 год, хутка это все было зроблена, ён з дрэва зроблены. І вот калі ён ужо паявіўся, як грыб, вырас раптам, тады грамадскасць забіла ў званы, таму што пачулі назву гэтага рэстарана, а называўся ён «Бульбаш-хол». Яшчэ ў дадатак да таго, што пад Курапатамі на касцях робяць бардэль рэстараны, яшчэ яго і называюць «Бульбаш-хол», яшчэ і ў твар плююць. І вось гэта узбурыла грамадскасць. Былі напісаны лісты ў пракуратуру, там сотні людзей падпісаліся, і пракуратура занялася гэтай справай сур'ёзна. Што выявілася? Выявілася, што самавольна захопленая зямля — гэта крымінал, што ахоўная зона парушана, і таму пракуратура, генеральная пракуратура зрабіла прадстаўленне у Мінаблвыканкам, таму што это в областное Міністэрства культуры і у другія арганізацыі аб тым, каб прывялі ўсё у адпаведнасці з законам. І там прыводзіцца, што пастанова — это нарматыўны акт законны, ўсё, каб все прывялі ў адпаведнасці з законам і на працягу месяца далі б адказ пракуратуры. Прывесці ў адпаведнасці з законам — гэта альбо ліквідаваць, альбо знесці ўсё, альбо там прыстасаваць, калі это магчыма, па другое, але прыстасаваць па другое немагчыма. Таму што У інструкцыі, так як таксама прававы акт ёсць, пра ахоўныя зоны гаворыцца аб тым, што там не могуць быць аб'екты, якія супярэчаць ідэалогіі і зместу помніка. Ні гэты рэстаран, ні бардэль, ні танцы, нічога, яны не могуць быць там, дзе расстреляны сотні тысяч людзей, дзе стаяць крыжы і дзе ёсць святая зямля. Таму тут поўны правал. І пракуратура прымае такое прадстаўленне. І вот на працягу месяца нічога, што было зроблена за гэты час? Пракуратура прыпыніла гэтае будаўніцтва, оно было прыпынена. На нейкі час стала ціха. І за гэты час што было зроблена? І Міністэрства культуры падтрымала думку пракуратуры. Все падтрымалі. Праз пару месяцаў усё пайшло наадварот. Цікавае назіранне. Все пайшло наадварот. Стварылі новую ахоўную зону. Значыць, гэтую зону, якая была 120 метраў, яе урэзалі на 70 метраў, зрабілі зону 50 метраў, якраз за плотам бардэль рэстарана. І ў выніку гэты рэстаран апынуўся за ахоўнай зонай. А грамадству думаюць, што грамадства дурное, гавораць, што цяпер все законна. Яны ўсё законна, зоны ўжо няма. І для многіх людзей у грамадстве яны так і думаюць, што ну дык што ж вы тут выйшлі з это. На самай справе нічога незаконна, таму што закон не мае зваротнай сілы. Вот тады была ахоўная зона, зацверджана міністэрствам, пракуратурай пацверджана, і тады было парушэнне. І вот за гэтае парушэнне трэба адказваць. Ну і узнікае пытанне: а чаму памянялі думку? Старшыня абласного выканаўчага камітэта такі Батура, ён уже не начальнік. Вось, потым раённае начальство, Міністэрства культуры, бо дзякуючы Міністэрству культуры была новая, это урэзана гэтая зона. Чаму яны все раптам, чаму такая беспрынцыпнасць, что это такое? Першае ўражанне, што адразу паявілася, што ну это карупцыя, значыць, далі грошы і все памянялі. Я вельмі сумняваюся. І я думаю, што тут не кару. Можа, там нейкія факты былі, таму што такая гучная справа і міністэрства, і абласны выканаўчы камітэт, там, і раённы камітэт, і тут пракуратура ўмешана, і раптам такая перамена толькі з-за таго, што ўсе атрымалі по мільярду там ці што, ну гэта выключаецца. Сітуацыя зусім у другім. У тым, з чаго мы пачалі нашу размову. Гэты бульбаш-хол, гэтая вот правакацыя, гэта ёсць правакацыя спецслужбаў з Лубянкі. Гэта абсалютна прадуманы план. Спачатку нейкі там невядомы інвестар, быццам бы нешта купляе, потым ідуць другія людзі і абсалютна нагла робяць вот такую правакацыю. Это абсалютна наглая правакацыя. Што датычыць гэтых інвестараў, якія маюць там мільёны. У Расіі такая сітуацыя, і не толькі ў Расіі, у Беларусі, дзе ва ўладзе спецслужбы і дзе фактычна дыктатарскі рэжым, пры такім рэжыме ёсць сотні метадаў прымусіць бізнесмена займацца подлай палітыкай. Не будзе займацца, сядзе ў турму, альбо ўсё забяруць, што робіцца ў Беларусі пастаянна. Ну там на аснове, калі не хочуць там плаціць каму трэба. І таму тут няма ніякіх сумненняў, што гэтыя людзі, якія з'яўляюцца інвестарамі, прытым з розных краін, з Ізраіля, два з Амерыкі, з Кіпра і з Беларусі. Дарэчы, усе габрэі. І чаму я гэта ўсе заўважылі? Гэта не выпадкова. Гэта не выпадкова, таму што той цэнтр, я лічу, на Лубянцы, які планаваў гэтую правакацыю, трэба ж было падабраць адну масць. Трэба ж было падабраць. Элементарна. І што ў выніку атрымліваецца? Пускаюць это ў грамадства, все адразу там появилось, вот там, значыцца, это жаданне выклікаць антысеміцкія выказванні, скіраваць у антысеміцкую каляіну і зрабіць яшчэ канфлікт. Гэтая правакацыя разлічана на канфлікт у грамадстве усіх супроць усіх, але з пераводам на антысеміцкія рэйкі. Вот туды, вот, вот тут, тут, давайте вот і лбамі сутыкайцеся. І я думаю, ну нешта зараз появится. Дакладна, дакладна, появляецца нейкі Ізраілевіч, якого ў жыцці ніхто не чуў, такого Ізраілевіча. Появіўся нейкі Ізраілевіч. І ён з артыкулам абсалютна такім наглым, правакацыйным, дзе абзывае ўсіх, што гэта вот прадумана супраць габрэяў, это антысеміцкія настроі, каб узбудзіць, і ТБМ, Таварыства беларускай мовы, является заказчиком вот этой антисемитской этой аферы и так далее. На что различно, вот это абсолютно, выскокивая другі, это як вот з этого, чорт з табакеркі, выскакивае нейкі Ізраілевіч і пачынае вот такую правакацыйны артыкул. Значит, будем чакаць, што будзе. А што павінна быць? Павінна быць по класічнаму жанру, распрацаванымі Лубянкай. Павінна быць так. Появляются нейкія людзі, а калі яны не появляются, дык свае правакатары і скажуць: «Ну вот, это ўсё жыды робяць, вот это ўсё такое», і тут пачнецца. А нічого не атрымалася. Некалькі правакатараў вякнула. Што б там ни было, яны яшчэ не разумеюць, што такое беларусы. Яшчэ не разумеюць. Беларусы не вядуцца не заўсёды на такую мякіну не вядуцца. Окей, появляется чарговы укід. Появляется істота, якая пачынае таксама з той же самай масці, якая пачынае быццам бы крытыкаваць і Ізраілевіча, і ўсіх, і што тут і так, і гэтак, і это Ізраілевіч неправильно поступіў, але неправильно поступили, хто там вот так, і гэтак далей. Што это абазначае па тэхналогіі? Па тэхналогіі Лубянца это абазначае стварыць дыялог, стварыць канфлікт. Вот усе пачынаюць балбатаць, усе ўжо не пра Бульбаш-хол, а ўсе ўжо вакол яўрэйскага пытання пачынаюць кружыцца. І гаварыць аб тым, што гэта вот не Лубянка задумала, а гэта вот сусветныя жыды задумалі. Это настолькі відавочна, настолькі прымітыўна это ўсё зроблена, што на грамадства на гэта не павялося. Это провалилось. Уже прайшло больш тыдзеня, это абсолютно провалилось. Это габрэйская карта у іх не сыграе ў гэтым. Вот. Але я вам это рассказываю, каб было зразумела, як эта правакацыя рыхтуецца, як яна рыхтавалася і на што это было разлічана. І потым, конечно, калі пачынаюцца спрэчкі, раптам нейкія канфлікты, мала ці што можа быць, можа быць некая. Вот адзін з правакатараў, яго паказваюць як дурня, які там стаяць у пікетах і, значыцца, абараняюць гэтыя Курапаты, каб туды не ехалі гэтыя кліенты ў гэты бардэль. І ён пазваніў у гэты Бульбаш-хол і сказаў, што хол замініраваны. Его тут же нашли, конечно. Это ўжо это такі вот, ну, может, и дурак, может быть. Але гэта ўсё выглядае на правакацыю спланіраваную. Таму што ёсць разныя людзі, ёсць людзі уплыву, якія проста пад уплывам агентуры могуць такое зрабіць. Можа быць любы другі выпадак, які дасць магчымасць умяшацца рэжыму і рашыць усё па-свойму. Пад удар падстаўлены народны мемарыял. Потым пад удар падстаўлена самае святое. І гэта беларуская памяць, гэта сакральны сімвал Курапаты. Тое, што я вам сказаў у пачатку пра тое, што Курапаты гэта уліка генацыду, гэта усім зразумела. Але зразумела яшчэ другое. Курапаты стала сакральным сімвалам нашага народа. Гэта самае святое месца. З Курапатаў пачалася наша свабода, пачалася наша незалежнасць, пачаўся Народны фронт. Гэта я вам сведчу як удзельнік гэтага працэса. Я гэта ўсё бачу, это ўсё рабілася на маіх вачах. Курапаты як узрыў атамнай бомбы. Усё грамадства ўспыхнула, оно паднялося. Не было ніякіх ні інтэрнэту, ніякіх аб'яў, нічога. 10 тысяч прыйшло ў Курапаты. Амаль імгненна потым, тады, у 80-е гады, телефон дома не кожны меў, это была праблема. Па 15 гадоў стаялі на чарзе, каб телефон звычайны мець этим, з гэтым шагавым набіральнікам. І тым не менш народ быў тут же інфармаваны. І Народны фронт, і потым усе тыя падзеі, якія былі, пра якія мы не раз гаварылі, гэта ўсё пайшло з Курапатаў. Значыць, што? Лічылася, што грамадства задушана, што яно ўжо растаптанае, што яно ні на што не здольна, оказывается, яно духоўна жывое, яно змагло аб'яднацца, і ўсіх Курапаты задзелі за сэрца. І я вам скажу, гэтага Масква не чакала. Мяне, калі мне там выганялі, ну, акадэмічную ту всю супольнасць, то цягалі ў КДБ на допросы. І так было сказано, что, а что вы тут, так сказать, что-то хотите? Беларуси уже нет. Все уже, так сказать, забудьте, это уже прошлый век. Яны уже лічылі, что Беларусь задушена полностью. А это сапраўды ўражанне было такое, что. І тут Курапаты. І гэта стало сакральным месцам. Бо вы ж разумееце, хто там пахаваны? Народ. Народ, які стралялі ў патыліцы толькі за тое, што ён быў народам. І каго выбівалі? Інтэлігенцыю, адміністрацыю, паэтаў, пісьменнікаў, святароў, хорошых сялян. Гэта ў першую чаргу. Але акрамя ўсяго быў план. Спушчаны план на кожную адміністрацыйную адзінку, на рэспубліку, на вобласць і аж да сельсавета. І кожны месяц паставіць пэўную колькасць ворагаў народа. Акрамя таго, што была, так сказать, ідэнтыфікацыя, каго менавіта, ну, настаўнікаў, абсалютна ўсё. Яшчэ было колькасны план. Трэба было прадставіць колькасны план. І у ЦНе, а я там амаль з кожным чалавекам паразмаўляў, бо это 1,5 кіламетра ад Курапат, яны увесь час чулі стрэлы. Быў старшынёй сельсавета такі Цімох Бацян. І вось ён не да, бо брыгадзіры яны павінны былі даваць людзей. Калі ніхто там донос не напісаў, то ён сам павінен быў даць: вот это там враг народа. Все, прыязджалі, забіралі і расстрэльвалі. Вот что рабіла адміністрацыя, а потым адміністрацыю забівалі. Это быў конвейер смерти. Так вот, Бацян не даваў. Не даваў. Ён быў мясцовы, ён мясцовы, цнянскі. Яго схапілі ноччу у Курапаты, паставілі на краю ямы настрэленай. Яны ямы, бывае, пакідалі нават на ноч настрэленая. Это мне рассказывали многія сведкі, калі падходзілі, кажа, ляжаць як парасята. Ну, такая, так яны гаварылі. Вот. Поставили на краю эту яму, наган у горло: «Давай врагов». А он кажа: «Нема у меня врагов». «А мы тебя застрелим, давай врагов». «Нема у меня врагов». І яны не застрэлілі. Ну, могли застрелить, але, ну, побоялись все ж таки, якая могла быть адказнасць. Вот были такие люди. У таким конвейеру смерти человек, вот такі вот, як Бацян, калі ён вот ни одного цнянца не выдаў, вот стоял на своим и на краю могилы сказал: «Нема, не буду», и остался жить. Вот прыклад. У такой ситуации таксама чалавек павінен змагацца, заставацца чалавекам до конца. Бог яму дае. Ну, элементарно, чаму яго не забілі? Маглі забіць. Не забілі. Так вот, такая вот история. І гэта ўсё описано. Кніжкі выйшлі, все гэта, вот, артыкулы, якія я напісаў, это все это описано, это все это подтверждено. І народ, усе ж беларусы это ведаюць, что там вот ляжыць гэты народ расстреляны. І калі на гэтых касцях творыцца гэты бардэль, это бульбаш-хол, гэтая п'янь, гэтая знявагі, ўсё, гэта что-то абазначае. Гэта дэсакралізацыя святого месца. Гэта мерзасць запусцення, як у Евангелии сказано, на святым месцы. Это аплёўванне святого, аплёўванне крыжа. І калі гэта зроблена і гэта сцерплена, значит, ты растоптаны. Калі святое у твоей прысутнасці, твоё святое знішчылі, і ты не пастаяў за яго, ты перастаеш быць чалавекам. Это психологи, это сатанинские психологи, яны это разумеюць, для чего это робіцца. Наплевать на святое, десакрализовать, танцы устроить. Вот так вот. И это старались рабіць увесь час нешта падобнае. Вот такая правакацыя зараз гэтым Бульбашхолам. Змянілі назву, потому что, ну, гэта вельмі людзей абурала. «Поедем, поедим» назвать, чтобы додуматься до такого. Вот. Ну и коротко, что чаму это так адбылося. Ну, я вам могу зачитать одну цитату. Это архітэктар Гліннік, якому было даручана зрабіць новую ахоўную зону, скараціць эту зону і зрабіць. Ну, это ж абсолютно моральная справа. Это нельга, это антызаконная, это нельга было рабіць. Ну, он зрабіў. І вот яго цытата: «Мы мусілі улічваць той факт, што до 13 года і запраўка, і комплекс рэстарану былі ўжо пабудаваны». Як праектанты яны то ўлічылі, пабудаваны. А пытанне, хто і на якой падставе выдзяляў там зямлю, узгадняў праекты, дазваляў будаўніцтва, трэба задаваць не нам. Ich bin nur ein Soldat. Я не прычым. Я толькі солдат. Вот такая мораль. Это цитата. І яны не стыдаюцца, яны не саромяцца, яны это гавораць. Значит, чаму так адбываецца? Таму што, паўтараю, што тут задзейнічана ўся агентура і, самае галоўнае, задзейнічаны галоўны агент. А правілы і магчымасці галоўнага агента запісаны ў законе аб помніках памяці, гісторыі, культуры. І што там оказывается? Я гэта канкрэтна заняўся гэтым, таму што мы хацелі зрабіць памятныя камяні у гонар БНР. І мы робім. Адзін паставілі толькі на прыватнай тэрыторыі. Таму што оказывается, што любую дошку памятную пра нейкую там падзею мясцовага значэння, у канечным выпадку яно ідзе на самы верх да Лукашэнкі. І ён робіць канечны вердыкт. Пры КПСС была такая гісторыя. Это таксама я выдаваў якраз тады альбомы «Браслаўшчына», «Мінск», і праз усе гэтыя вот тарапаты прайшоў. Калі робіцца якая паштоўка да 1 мая, скажем, то у канечным выпадку натрапляе на стол да Машэрава, да першага сакратара ЦК, і ён падпісвае. Вот цяпер тое самае. Вось гэтыя пытанні, звязаныя там з дошкамі, чаму эту дошку БНР не узнаўляюць, нічого сказаць не могуць. Нічого не могуць сказаць, сказалі, што нічого, таму што там не прайшло. Тое самае вот з гэтым. Тое самае не прайшло. І яны вот як гэты вот Гліннік, які вот сказаў: «Я толькі солдат, я выканаў», яны нічога не могуць сказаць. Таму, паўтараю, тут справа не ў карупцыі. Бо карупцыю тут элементарна выкрыць, тады трэба пракурора ўжо, які даваў гэтыя прадпісанні ў гэтым. А справа ў той палітыцы, у той правакацыі, якая спланавана ў Лубянцы, якая сваю агентуру ў бізнесе, ўсіх людзей залежных, это робіцца элементарна, вы ведаеце. Вот. Якая накіравала это ўсё і тузае за нітачкі і працягвае вось гэтую правакацыю з жаданнем выклікаць канфлікт у грамадстве. Я яшчэ казаў так, што урэшце рэшт, калі, скажем, ім удасца нейкі канфлікт раскруціць, думаю, не ўдасца, бо людзі ўжо зразумелі, то яны б стварылі нейкі вельмі, ну, рэзкі крок. Ну, не ведаю, там гранату кінулі там ці што, не ведаю там што. І далі б магчымасць рэжыму знішчыць усю грамадзянскую супольнасць. Все, гэта была падстава сотні людзей арыштаваць, все знішчыць, знішчыць. Так было ў 10-м годзе. Так жа было ў 10-м годзе, калі людзі выйшлі на дэманстрацыю пасля гэтых фальшывых выбараў. І вы памятаеце, што было на ноч: 700 чалавек хапілі ўсіх, колькі сотні людзей паўцякалі за мяжу. Знішчана была ўся грамадзянская супольнасць, практычна ўсё прыхлопнулі. Вот. Это была звычайная правакацыя. Там, ну, яна, кажуць, не стоіць выезднага яйка. Правакатараў набралі, якія білі там вокны ў доме ўрада, это фотаграфавалі, показывали. Вот. І вот зрабілі такую правакацыю, каб знішчыць грамадзянскую супольнасць. Тут есть такая самая небяспека. Они хотят раскрутить конфликт. Вот тут попробовали антисемитизм подверстать, все. Вот. І потым зрабіць якую-нибудь яшчэ правакацыю і ўсё спляжыць. Гэта іхная метода. Так вот, я лічу, што мы павінны пра гэта пастаянна нагадваць нашаму грамадству. Трэба пра гэта гаварыць. Мы, большыня з вас у Фейсбуку, можете писать, вот, можно писать письма, можно от наших организаций, от базы можно написать у прокуратуру выканаць закон. Выканаць, прокуратура павінна выканаць закон. Чаму яна это не выконвае? Таму што там наверсе гэта не рухаецца. Вы ж ведаеце сістэму. А ён гатоў быў, ён жа ўзяў яшчэ генеральны прокурор. Вот. Таму з нашага боку вот такая, ну, асветніцкая такая праца павінна быць, яна павінна быць дастаткова напорыстай, бо тут трэба выйграць. Нельга дапусціцца, каб на такой гнюснай справе Москва яшчэ выстроила б нейкія свае дывідэнды. Запускаю, скажем, там ёсць людзі, якія кожны дзень стаяць і як бы не пускаюць туды машыны, ну, даюць лістоўкі, тлумачаць, вешаюць лозунгі, вы это все ведаеце по інтэрнету, як это все адбываецца. Што туды падкідаюць тым людзям? Значит, кінулі туды сваю агентуру, нават з Амерыкі агентуру скінулі. Вот тут один тип, якого мы выгналі за развал, это самое, за гнюснасці. І он уже там прапануе, значит, трэба ісці на перамовы, садиться за один стол з этими самымі людзьмі, якія рабілі эти рэстараны, вырашаць пытання, вот, каб гэты рэстаран перадаць под музей, вот, і гэтак далей. Что это обозначает? І некаторыя наіўныя людзі, якія не могуць аналізаваць, а нікога не пакрыўдзім, але бальшыня людзей не можа аналізаваць. Но это факт. Якія не могуць аналізаваць, яны як бы слухаюць: ну, сапраўды, тры каб это нешта вот і для Курапат было, там музей быў. Слухайце, гэта называется сделка з крымінальнікамі. Яны парушылі закон, яны залезлі незаконна, яны незаконна забралі зямлю. І мы з імі будзем разам дзяліць то, што яны ўкралі. Люди не аналізуюць. Яны прапануюць, вот эта агентура, и это, вот, это наш выгнанный отсюда, что давайте сядем за один стол с жуликами и поделим. Так же атрымліваецца. І людзі не разумеюць. Вот. Таму трэба тлумачыць. Трэба тлумачыць калектыўна, не там не ад аднаго чалавека, што это элементарныя рэчы, што это недапушчальна — дзяліць украдзенае за адным сталом з жулікамі. Яны павінны панесці адказнасць за парушэнне закона. Это значыць, гэты бульбаш-хол павінен быць ліквідаваны. Адзінае рашэнне: ён павінен быць ліквідаваны. Як хочаце, можете яго перанесці, можете яго разбурыць, што хоць, но ён там не павінен быць. Закон парушаны. Вот што павінна быць. Плюс павінны гэтыя людзі, якія гэта зрабілі, панесці адказнасць, і не толькі яны. Вот такая павінна быць Выкупить. пазіцыя. Демократы выкупили. Ну так, это то же самое. Это сесть с жуликами поделить украденное. Но это то же самое. Еще им заплатили. Вот. Разумееце, что и люди, я просто вымушан это сказать, что сапраўды большинство людей не умее аналізаваць. Это жахліва. І вот такие вот просто прымітывы, якія, так сказать, недзе на кручку агентуры, яны пачынаюць людям управлять мозги, что давайте мы з імі сядзем, вот, для Курапатаў будзе добра и так далее. Таму наша задача, кажуць, вывести это все на чистую воду. Тут былі прапановы, можа, нават некую зрабіць там пікет ці што, ну, не ведаю. Я лічу, трэба болей сур'ёзна. Трэба пісаць, трэба звяртацца і ў пракуратуру, выказаць сваё меркаванне, тым больш, што тут ёсць людзі, якія грамадзяне Беларусі. Все. Вот. Але вот такая ідзе вайна. Вот такая ідзе вайна. І Вельмі важна нам, паўтараю, вельмі важна разумець, кажуць, адкуль ногі растуць, што это такое, у якім кантэксце это адбываецца. І чым больш будзе людзей ведаць, тым больш гэтых, тым больш уже цяжэй ім будзе нешта прыдумаць другое.